Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І ў эфіры чарговы выпуск праграмы «Пытаннічкі». У нас сёння вельмі такі адмысловы і нават нечаканы, магчыма, госць, з якім мы пагаворым пра, можа быць, паглядзім на падзеі, якія адбываюцца ў нашай краіне з такого пункту гледжання рэлігійнага. Такім чынам, сёння ў нас у гасцях пробашч ксёндз-настаятель Расонскага касцёла святога Іасафата Кунцевіча Вячеслав Барок. Добрый дзень. Я выбачаюся, я чалавек далёкі, не лепей да вас звяртацца. Добрый вечар. Ну, попрошу звяртацца культурна. Называйце як хочаце, можаце згодна з імем Вячеслав, можаце айцец Вячеслав. У нашай традыцыі каталіцкай да святара звычайна ў Беларусі звяртаюцца пер ксёндз Вячеслав. Але кожны зварот, абы толькі культурны быў, то будзе добры. Вось так. Ну, дзякуй вялікі. Я думаю, што я звычайна звяртаюся да нашых гасцей вось імя і спадар, там спадар Вячеслав, але ксёндз Вячеслав таксама будзе добра. Таксама вельмі добра. Так. Без праблем. Скажыце-ка ласка, а наколькі вось для вас ввогуле медыйнасць і вот для ввогуле святароў медыйнасць это такая нармалёвая з'ява? Вот у вас ёсць YouTube канал. Я ведаю, што і журналісты цікавяцца вашым меркаваннем, але наколькі гэта ўсё ж такі, ну так вот, прымальна для святароў? Ну, я думаю, што гэта цалкам прымальна. Калі ёсць нейкі ўзровень медыйнасці, ну, то я думаю, што гэта адпавядае духу Евангелія і адпавядае той місіі, якую наогул святар павінен выконваць у свеце. Святар – гэта той, хто ад Бога ўзяты і да народу пасланы, павінен быць сярод народу і народу прапаведаваць Божае Слово. У сувязі з тым, што я быў пасланы ў свой час працаваць у Расоны, дзе народу не так шмат, і з кожным годам, на жаль, памяншаецца. Там, так бы мовіць, як уся Беларусь, так і Расонскі раён вымірае. Цягам 20 гадоў, як я там працую, раён зменшыўся аж на 60%, з 20 тысяч сышоў да 9 тысяч жыхароў, а слова прапаведаваць Божае трэба, ну, то я таксама абраў вось такі варыянт, бо абавязак перад Богам трэба выканаць, бо Бог спытаецца, як ты прапаведаваў гэта слова Божае. Ну, і я выбраў сродкі інтэрнэту, на пачатку Facebook, пасля Instagram, ну і ўрэшце рэшт дарос згодна з меркаваннямі, пажаданнямі і заахвочваннямі маіх сяброў да самастойнага YouTube канала. Ну і дзякуй Богу, таксама гэты YouTube-канал, хоць яшчэ не такі раскручаны і медыйны, так бы мовіць, ну, але тым не менш зацікаўленасць ёсць і ёсць таксама слухачы, якія вось акурат такім чынам слухаюць тое Слово Божае, якое я ўвесь час стараюся прапаведаваць. Але вот ўсё ж такі, я паглядзеў ваши, ну, не глядзеў уже ўсе, конечно, это немагчыма. Шкада. Да, шкада. От скромны, да, такі? Ну, я сціплы, як ёсць. Да. Але я паглядзеў некалькі вашых апошніх такіх зваротаў, і мне яны падаліся такія вельмі палітызаваныя. Это добра, там, скажем, для маіх эфіраў, але для YouTube-канала ксяндза, наколькі палітызацыя гэта нармальна? Вау. Ну, я не ведаў, што мяне на Еўрарадыё таксама будуць абвінавачваць. Чакайце, я яшчэ не... яшчэ гэта нават не абвінавачванне, так? Яшчэ не пачынаў. Яшчэ не пачыналі абвінавачваць, а ўжо я не ведаю, што адказаць. Палітызаванасць, палітычнасць. Ведаеце, па-першае, я хацеў бы сказаць тое, што не трэба слову палітыка надаваць негатыўны змест і негатыўны сэнс.
палітыка гэта нічога кепскага. Палітыка гэта як і кожная іншая з'ява альбо праява людскога жыцця можа быць добрай, і праз палітыку сапраўды можна зрабіць вельмі шмат добрых рэчаў. Вось, але тым не менш, трэба падкрэсліць, што касцёл не ўмешваецца ў палітыку, таму што гэта не ёсць натурай касцёла, гэта не абавязак касцёла. І мы, як касцёл, не ўмешваемся ў палітыку. Святару, таксама кожнаму каталіцкага касцёла, ёсць забарона займацца палітычнай дзейнасцю. І я таксама, ксёндз Вячаслаў Барок, на сваім YouTube-канале ні ў якім разе не займаюся палітыкай у тым разуменні, як мог бы думаць чалавек. Да, конечно, залежыць, што мы падразумеваем пад гэтым словам палітыка. Палітыка, калі думаць пра яе як пра дзейнасць пэўных дзяржаўных інстытуцый, альбо таксама палітыка як дзейнасць клопату пра здабыццё ўлады. Вось тут я адназначна скажу, што я не ўмешваюся. Я не хачу ўплываць на нейкія інстытуцыі дзяржаўныя, я не хачу імі кіраваць, я не хачу таксама дабівацца да нейкай улады палітычнай, я не прэтэндую быць удзельнікам нейкай партыі, я не заахвочваю у сваіх YouTube-каналах галасаваць ці за таго ці іншага кандыдата. Я таксама не рэкламую ніякіх палітычных партый, палітычных рухаў. Да? Так якая ж палітыка? Не, тут ні ў якім разе я вас не абвінавачваў, што вы і рвецеся да ўлады, не займаецеся ў гэтым сэнсе палітыкай, таму што, безумоўна, палітыка ў такім традыцыйным разуменні гэта праз палітыку імкнешся да ўлады. Не, вы выказваеце палітычныя свае меркаванні, там, скажем, па палітычных пытаннях, скажем так. Толькі што ад вас прагучала фраза, што касцёл ніякім чынам не ўмешваецца ў палітыку, і мне вот как бы просто дзіўна, прыемна дзіўна, каб вы не сказали, што я вас абвінавачваю ў нечым, прыемна здзівіла, што святар выказваецца па палітычных матывах, таму што раней была звычка так, што рэлігія, святары, там царква, касцёл, там будь-то мечеть, ці там яшчэ што, мы вот тут вот збоку, мы займаемся выратаваннем душ чалавечых, а вот ва ўсе гэтыя зямныя справы палітыку мы нават не выказваемся з гэтай нагоды. Ну, так вот, такое ўражанне было. А вы выказваецеся. Ну, гэта было такое ўражанне, яно, на жаль, і сёння як бы ёсць, але гэта такі стэрэатып, такое мышленне, яно не до конца правільнае, да? Бо так, касцёл не ўмешваецца ва ўладу і палітычныя партыі, да? Але касцёл мае свой погляд на ўсе тыя працэсы, якія адбываюцца у свеце чалавека. Больш таго, ёсць дакладнае, спрэцызаванае навучанне касцёла каталіцкага, якое тычыцца ўсіх сацыяльных праблемаў. Гэта так называемае каталіцкае сацыяльнае навучанне. Да? Ёсць нават выданы дакладна такі зборнік, кніга, якую, дарэчы, я ўзяў з сабою гэту вашу студыю. Шкада, што, на жаль, не змогуць яго пабачыць радыёслухачы. Радыёслухачы не пабачуць, але той, хто зможа пабачыць на вашым YouTube-канале, я прадэманстрырую. Вось ёсць такая кніга «Кампендый сацыяльнага вучэння касцёла». І тут няма ні слова пра палітыку, да? У такім вось сэнсе, у якім сказаў я, да? Раней, перад гэтым, у якім чалавек звыкся думаць і надаючы негатыўны часам такі колер сэнс, да? Але ў гэтай кнізе, у кампендыі сацыяльнага вучэння касцёла, ёсць вельмі шмат дакладных парадаў і агучаных прынцыпаў, агучаных каштоўнасцяў, якіх павінен трымацца хрысціянін, католік, калі клапоціцца пра гэта і імкнецца вырашаць сацыяльныя праблемы
праблемы грамадства. Тут ёсць адказы на ўсе тыя пытанні, якія таксама чалавек можа задаваць, калі бачыць той грамадска-палітычны крызіс, які, на жаль, сёння перажывае таксама Беларусь. І вось я на сваім YouTube-канале, калі хтосьці думае, што YouTube-канал палітызаваны, я ўсяго толькі прапаведую Біблію, па-першае, а па-другое, свае выказванні таксама абгрунтоўваю вось гэтымі словамі з кампендыі сацыяльнага вучэння Касцёла. А вось папа Францішак, наш кіраўнік Касцёла каталіцкага, ён нават аднойчы у адным са сваіх казанняў сказаў, што вось акурат тлумачучы сацыяльнае вучэнне Касцёла ў святле гэтага вучэння, ён тут сказаў так, што палітыка – гэта найвышэйшая форма любві. Вось. А хрысціянства гэта ўсё ж такі пра любоў. Вось. Я як умею, так люблю гэты свет. Вось праз навучанне сацыяльнае. Тацяна Егорова пытаецца ў вас, як вы думаеце, дзе знайсці мяжу паміж палітыкай і грамадзянскімі з'явамі? Мне вельмі падабаецца, што каталіцкая царква асудзіла жорсткасць, але ўсё ж. Але ўсё ж гэта лішняе, трэба проста ставіць коску і ўсё ж і далей таксама Касцёл каталіцкі, асудзіўшы жорсткасць, ён не займаецца палітыкай і ён мае таксама рэцэпты на лекаванне хваробы, якой хварэе сёння грамадства наша. І трэба проста ісці далей. Тут межа. Вось межа ёсць у тым, што калі Касцёл будзе рэкламаваць нейкія палітычныя партыі, давайте скажем, што Касцёл перастаў быць касцёлам, а ён сапраўды палез у палітыку. Калі Касцёл будзе таксама змагацца супраць нейкіх чыноўнікаў, то давайте таксама скажем, што Касцёл не займаецца сваёй місіяй. Калі Касцёл таксама пачне выступаць супраць нейкага канкрэтнага міністра альбо нават прэзідэнта, давайте скажем, што Касцёл вось не да канца правільна кажа. Але ж калі Касцёл дае маральную ацэнку учынкаў ці нейкай партыі, ці міністраў, ці прэзідэнта, то Касцёл выконвае сваю місію. Ён ацэньвае маральны ўчынак, і ён мае абавязак. Касцёл мае абавязак. Гэта, ведаеце, не палітыка, але гэта выкананне місіі Касцёла назваць зло па свайму імені. І калі злачынства ёсць злачынствам, то Касцёл мае абавязак сказаць, гэта злачынства. І Касцёл-то выступае супраць злачынства, незалежна ад таго, хто з'яўляецца яго аўтарам. Касцёлу ўсё адно, ці гэта сялянін, які жыве ў вёсцы, ці гэта нават прэзідэнт. Калі ты зрабіў злачынства, адкажы за свой учынак. Вось гэта патрабаванне Касцёла. Але гэта не палітыка, прабачце мяне. Так, і я зараз ось вельмі хацеў бы, я рыхтаваўся да нашай з вами сустрэчы, паставіць кавалачак з вашай прамовы, кавалачак, дзе вы кажаце пра дзеянні сілавікоў. І тое, што іх чакае, калі яны не, як правильно сказаць, не адумаюцца. Калі ласка. Не, Касцёл не лезець у палітыку, Касцёл вучыць правільна жыць. А Касцёл кажа, цытую, з кампендыю сацыяльнага вучэння Касцёла, параграф 503. Гэта афіцыйнае навучанне. Кожны службовец узброеных сіл маральна абавязаны супрацьстаяць загадам, якія патрабуюць здзейсніць злачынства супраць права народаў і яго універсальных прынцыпаў. Кропка. Няма іншага варыянту. Супрацьстаяць злачынствам і не выканаць загад. Гэта ваш абавязак, прадстаўнікі ўлады. І калі з сумленнем у сілавікоў будзе слаба, так бы мовіць, або ёсць слаба, то ўжо тады свецкія грамадзяне маюць маральны абавязак спыніць іх у беззаконне. І гэта будзе па-хрысціянску. У адваротным выпадку таксама
атрымаюць узнагароду. Свецкія грамадзяне, хрысціяне, якія не выканаюць гэты свой абавязак, атрымаюць узнагароду, якую? Дэградацыю. І жыццё будзе яшчэ горш, чым было дагэтуль. Але не Бог будзе вінаваты ў тым, але мы самі, бо абралі несправядлівы шлях. Так што, хрысціяне, менш суперажывайце, але проста спыніце беззаконне і насілле. Такім чынам, вы папярэджваеце тых, хто парушае закон, хто праяўляе жорсткасць да удзельнікаў мірных акцый пратэсту, што іх чакае людскі трыбунал. Так, папярэджваю. Гэта можа быць успрынята як пагроза? Пагроза за свае ўчынкі адказаць? Ну так, калі ты баіся гэтага, да? Калі ты сілавік і баіся за свой учынак адказаць, не рабі такі ўчынак. Калі ты лічыш, што пагроза атрымаць узнагароду за свой учынак. Я кажу пра узнагароду. І заахвочваю атрымаць тую узнагароду, якую прапануе Бог, валадарства Божае, да? Але дзеля гэтага трэба жыць згодна з сумленнем, а не па загаду зверху. І калі загад зверху, неважна, хто ты, сілавік ці ты чыноўнік, калі загад зверху не адпавядае твайму сумленню, да? Не выконвай яго. Узнагарода непазбежна. Ну, мы жывем у такім свеце, што ўзнагарода непазбежна. Не мы гэтыя правілы прыдумалі, гэта прыдумаў Бог. І ён дасць узнагароду ў жыцці вечным. Ну, але жывем таксама у свеце сярод людзей, і людзі таксама непазбежна усе нашы ўчынкі ацэняць. Калі ты зрабіў добра, атрымай ад людзей удзячнасць. Калі ты зрабіў злачынства, будзь перакананы, што атрымаеш ад людзей таксама справядлівы законны суд і адкажаш за кожнае сваё дзеянне. Скажыце, калі ласка, вот калі вы глядзелі там відэо падзеяў там 9, 10, 11 жніўня і глядзелі, з якой жорсткасцю разганяліся акцыі пратэсту, вы вот чакалі, што беларусы, беларускія сілавікі здольныя на такое у дачыненні да сваіх жа ж беларусаў? Ці я чакаў гэтага, ведаеце, чакаў, ну гэта значыць спадзявацца, гэта вось. Я гэтага не чакаў. Я не хацеў, каб гэта было. Да, ладно, дапускалі такое? Але я больш таго. Такі ўзровень? Больш таго. Я ведаў, што гэта будзе. Я ведаў, што гэта непазбежнасць. Непазбежнасць. Чаму? Таму што вельмі шмат у нас усё было запушчана. Вельмі. Мы проста зайшлі на такі ўзровень, што мы самі выпусцілі гэтых дэманаў, якія выйшлі вось 9-12 жніўня. Мне, як святару, тое, што адбылося ў гэтыя дні, адразу ж пасля выбараў, усё вельмі лёгка тлумачыць, да? Таму што я, як святар, я не толькі веру ў Бога, але я таксама прызнаю існаванне д'ябла ў гэтым свеце. Ёсць зло, ёсць д'ябал, вось. Ну, а дэманаў у свеце выпускае чалавек. І аб тым, як выпускаюцца дэманы, да, я таксама гаварыў на сваім YouTube-канале. І тое, што адбылося 9-12 жніўня, насілле, гэта вось апагей гэтага зла, да? Гэта таксама было прадказальна. Ну, а з чаго можна было спадзявацца, калі мы больш чым чвэрць стагоддзя жывем у грамадстве, дзе з усіх як бы шчэлак на нас льецца хлусня. Уключыш дзяржаўнае тэлебачанне, там хлусня. Дзяржаўнае радыё, там хлусня. Адчыніш дзяржаўную газету, там хлусня. Пойдзеш у школу, выступіць ідэолагі, там хлусня. Я казаў,
епіскап праваслаўны Артемій з Гродна. БРСМ, Белая Русь, гэта ўсё хлусня. Ну давайте скажам сабе адкрыта, што по вяленню сэрца туды не ідуць людзі, да? Туды ж людзей заганяюць, гэта ўсё хлусня. Вось. І жывучы нон-стоп у гэтай хлусні, да? Чаго можна было спадзявацца это яшчэ? А нічога іншага. А вось насілле, якое праявілася 9-12 жніўня, гэта таксама хлусня. Вялікі папа рымскі Ян Павел II, калі тлумачыў, што такое насілле, дарэчы, гэтыя словы зноў ж такі ёсць у кампендыі сацыяльнага вучэння касцёла, так вось, ён, прамаўляючы аднойчы ў Паўночнай Ірландыі, сказаў так, што насілле – гэта хлусня. Вось тое, што адбылося, гэта насілле, гэта калі брат падняў руку на брата, да? Калі не тое, што там білі адзін аднаго, да? Расстрэльвалі на вачах людзей іншых, да? Расстрэльвалі ў Мінску на станцыі метро Пушкінскай, да? Пасля ў Брэсце таксама было. Ну, сёння ёсць інтэрнэт, гэта нічога, тое, што было тайнае, нічога не застанецца тайным, толькі будзе яўна, да? І вось той гвалт, які адбыўся на Акрэсціна, гэта ўсё ты насілі, гэта ўсё вось і ёсць тая апагей той хлусні. А таму гэта было прадказальна. Асобная тэма таксама можа быць для таго, калі мы гэтых дэманаў выпусцілі на Беларусі, да? Калі мы перашлі гэтыя межы пэўныя, да? Калі, на маю думку, ну, прынамсі я гэта казаў раней, да? Вось яшчэ 50 дзён таму назад, да? Вось. Па-першае, мы перашлі гэтую вось мяжу, на маю думку, год таму назад, калі ў Беларусі быў здзейснены публічны крыжалом. Крыжы курапацкія. Это пэўны сімвал, да? Курапаты – гэта асаблівы знак для нашай Беларусі. Мы ўвесь час як бы далёка не адыходзілі ўвесь час да гэтых курапатаў як сімвалу вяртацца будзем, да? Таму што мы круцімся ў гэтай вось арбіце. Вось. І калі быў здзейснены у пасхальным часе крыжалом публічны, да? І некаторыя нават святары хрысціянскія спрабавалі казаць, а гэта нічога, ну, як бы нармальна ўсё, да? Ну, падумаеш крыжалом. Дзякуй Богу, што наш мітрапаліт, который сёння ў вагнанні, Тадеуш Кандрусевіч, тады аж 2 разы выступаў у абарону крыжоў, да, каб не здзекаваліся. Но але мы гэта праглынулі, да? Хрысціяне, католікі, праваслаўныя, пратэстанты. Ну да, мы абураліся як маглі, мы дэманстрыравалі сваё незадавальненне, мы выказваліся, мы маліліся, мы прасілі прабачэння, але тым не менш мы гэта ўсё праглынулі. А што мы мусілі зрабіць? А я не ведаю, што мы мусілі это зрабіць. Но я ведаю, што мы не ўсё яшчэ зрабілі. І вось тады былі выпушчаны дэманы. Калі большасць насельніцтва гэта праглынула, ну то окей, то вось далей можна ісці. Ведаеце, вот з вами не пагодзіцца шмат хто і скажа, чаму год таму? Чаму вось у 19-м годзе і чаму ад крыжалома весці гэтае адлічэнне, а чаму не з 96-го года? Калі адмовіліся ад нацыянальнай сімволікі, адмовіліся ад мовы. Это пасля рэферэндума 96-го года. Да, 96-го, 15 мая рэферэндум. І так, разгром парламента перад гэтым таксама, да, за тое, што не хацелі рэферэндум прыняць. Ведаеце, так, я згоден абсалютна з Васілём Быкавым, які казаў пасля гэтых падзеяў, што ў краіне кіруе зараз хунта. Да, гэта так. Ну, у прынцыпе, як бы той, хто кіруе ў Беларусі, яны і не цураліся гэтага, да, яны казалі, што вось гэта наша фішка беларуская, да, рэжым гэты аўтарытарны. Вось. Я згодзін, што гэта таксама вельмі важная падзея. Но але гэта яшчэ не была падзея, і гэта яшчэ не былі тыя падзеі, калі можна было сказаць, што зараз распачаўся Армагеддон. А вось зараз, калі былі выпушчаны дэманы тады пасля курапатаў, да, і зараз таксама, калі на гэтым нацыянальным сабранні перад самымі выбарамі выступаў Лукашенко перад 2,5 тысячы людзей,
да, дзе былі прадстаўнікі, ну так бы мовіць, ну можна ў двухкосці казаць, што гэта эліта беларуская, а можна не, гэта ўсё ж такі там былі прадстаўнікі ўлады, там былі людзі, якія атрымоўвалі прэміі за нацыянальнае адраджэнне Беларусі, духоўнае адраджэнне. Там былі іерархіі царкоўныя, касельныя у тым ліку, да? І уявіце вось гэты такі маленькі момант, да? З высокай трубуны падчас гэтага паслання гучаць дакладныя словы, што я забіваў людзей, пасылаў вось таго і таго, сядзяць у гэтым зале, да? Яны расстрэльвалі людзей па Беларусі, да? Чалавек прызнаецца ў забойствах. І пасля гэтага ўсяго, калі чуем аб тым, што ў нас штось не так, што гэта не па закону адбылося, да? Магчыма, што гэта па нейкіх паняццях, да? Ліквідавалі там таго ці іншага чалавека. Ну, але гэта не згодна з заканадаўствам Рэспублікі Беларусь. І вось калі гучаць гэтыя вось шчырае такое прызнанне, што у гэтых злачынствах напрыканцы гэтага ўсяго 2500 чалавек паўстае і ўсе пляскаюць у далоні. І ўсім добра, і ўсё цудоўна. Гэта ж ненармальна. Людзі, ну глядзіце, да якога ўзроўня мы это дашлі. І хто мог цешыцца гэтаму ўсяму? Да, можна, ведаеце, казаць, ну але што мы маглі зрабіць? Ну, але нікога таксама не было з гэтай залі, хто б плюнуў бы на гэта ўсё і выйшаў бы з гэтай залі. І сказаў бы, прынамсі, як Пілат, мае рукі чыстыя, я не прымаю ў гэтым удзел, да? Вось, ну, але калі мы ўсё ж такі чуем аб тым, што дзеецца беззаконне, дзеецца зло, проліваецца невінная кроў, а калі не было суда, то гэтыя забойствы былі як бы неправамоцныя, да, і кроў пролілася невінная, да, ну то што гэта такое? Вось дэманаў тады і выпусцілі. Так і чаго можна было чакаць пасля гэтага? Ну, але дэманы выходзяць, окей, але калі пачынаецца Армагеддон, і калі гэта пачынаецца барацьба, апошняя барацьба, Армагеддон гэта апошняя бітва згодна з сімволікай біблійнай, да, то таксама і Бог не будзе спаць. І Бог пасылае сваіх анёлаў, і Бог дае магчымасць чалавеку ўрэшце рэшт убачыць, дзе ёсць святло, а дзе ёсць цемра, дзе ёсць добро, а дзе ёсць зло. І дзякуй, што гэта адбылося, да? Я дзякую Богу, таму што дзякуючы гэтаму ўсяму мы дашлі да гэтага моманту, калі сталіся сведкамі вялікага цуду, калі народ беларускі праснуўся. Яны абудзіліся, да? Вось, і хто б мог падумаць таксама, што вось яшчэ на пачатку гэтага года, вось 20-го году у студзені, хто б з нас мог бы падумаць і казаць аб тым, што вось у Беларусі будуць адбывацца такія вось падзеі, да? Што людзі выступяць за праўду, справядлівасць, свабоду, людзі выступяць за любоў. Хто мог падумаць? Хто мог падумаць увогуле, што беларусы будуць здольныя праяўляць аж такую салідарнасць паміж сабою? Хто мог падумаць? Ну, можа, хтосьці мог падумаць, але ўсе маўчалі, калі нават і думалі, да? Таму што публічна пра гэта ніхто не выказваўся. А гэта адбылося. Што гэта адбылося? Гэта адбыўся цуд. Бог усё ж такі ёсць сярод нас, і Бог дае нам магчымасць ісці гэтым вось шляхам. А таму я ацэньваю, што вось гэтыя падзеі для нас, калі крыжалом быў, да? Калі вось адбылося гэта падзея, плясканне ў далоні бездумнае. Як кажа Слова Божае, там, дзе праявіўся грэх, яшчэ больш шчодра разліваецца ласка Божая. І Бог робіць сваю справу. Вось. І атрымоўваецца тое, што атрымоўваецца. Я не кажу, што гэта неважныя падзеі былі вясной у 90-х, калі быў разгром парламента і калі адбыўся гэты злачынны рэферэндум, калі стала забаронена сімволіка наша нацыянальная і таксама беларуская мова атрымала абмежаванне ў правах. Ну і больш таго, мы ўвогуле пасля пагубіліся аж так, што ў нас улада перамяшалася, ну і зараз невядома што з гэтай вось уладай
Это были важные моменты. Але на прасторы гісторыі Беларусі таких момантаў важных мы можам знаходзіць вельмі шмат. Да, можам казаць пра 90-е гады, можам таксама казаць пра тыя падзеі, якія адбываліся на пачатку 20-го стагоддзя, пра БНР, пасля пра Савецкі Саюз. Можам таксама казаць і пра тыя падаўлення нацыянальных паўстанняў, якія адбываліся ў 19-м стагоддзі. Гэта ўсё важныя моманты. Да? Але калі ацэньваем вось гэтую падзею, што сёння адбываецца, конечно, мы ішлі да гэтай вось падзеі на працягу ўсёй нашай гісторыі беларускай. Да? Але апошнімі былі падзеямі вось гэтыя, пра которые узгадаў я. Ці магу я зрабіць такую вось выснову з вашых словаў, што зараз у нас адбываецца такі локальны беларускі Армагеддон, апошняя бітва за Беларусь? Да, і за Беларусь таксама, ведаеце, конечно, але гэта нават мы не абмяжоўваемся толькі вось Беларусю, да? Тут бітва ўвогуле за кожнага з нас, гэта бітва за чалавека ўнутры нас. Яшчэ калі, да, я з'яўляюся беларусам, я люблю сваю бацькаўшчыну, я цаню сваю гісторыю, культуру, але паўбяды згубіць Беларусь. Гэта як бы, няхай мяне прабачыць Беларусь, няхай мяне прабачыць усе нашы нацыянальныя героі, калі я скажу гэта, да. Але што горшае, нам сёння пагражае, што мы згубім чалавека ўнутры нас, да? Што мы з людзей станемся не людзямі, калі мы праглынем гэту ненавісць і беззаконне, якое сёння адбываецца сярод нас. І гэта сапраўды Армагеддон. Это нічога іншага, да? Бо заўважце, што у нас Беларусь, хтосьці скажа, што яна падзеленая, ёсць чырвона-белая, пад нацыянальным сцягам ходзяць, да? Гэта грамадзяне Беларусі. Ёсць таксама Беларусь чырвона-зялёная, яны таксама ходзяць пад гэтым флагам часовай зямной улады. Але паўстае пытанне, а дзе гэты падзел? Дзе гэта мяжа? Дзе гэта мяжа, дзе гэта лінія фронта? Хто ёсць па аднаму баку фронта, а хто вось по другому баку, да? І калі сапраўды заглыбляцца над гэтым пытаннем, я ўсё ж таки прыходжу да высновы, што гэта мяжа, яна адбываецца не дзесьці там звонку, да? Не па нейкай вуліцы, не на станцыі метро Пушкінская, ці там яшчэ і мяжа адбываецца не паміж заходняй і усходняй Беларусю. Не, мяжа яна іншая. Мяжа яна адбываецца, яна праходзіць праз наша сэрца. Там, дзе ёсць мяжа паміж добром і злом. Гэта вось у сэрцы кожнага з нас сёння адбываецца барацьба за чалавека. Вы зараз кажаце, сапраўдныя такія ўзвышаныя словы, якія ад сапраўднага святара і чакана чуць, але тым не менш, вы прамовілі наша нацыянальная сімволіка. Вы гаворыце са мной па-беларуску. Значыцца, ўсё ж такі беларускасць, беларуская нацыянальная самасвядомасць для вас важная? Вельмі важная. Гэта як сутнасць чалавека. Таму што як мова, душа для народа, так нацыянальны чыннік, гэта вельмі важны чыннік, да? Таму што ты заўважце, чаму гэта вельмі важны чыннік таксама для веруючага чалавека. Таму што нацыянальнасць, да, гэта як бы карані, гэта вельмі важна ведаць карані, гэта вельмі важна ведаць эту гісторыю. А чаму для хрысціяніна гісторыя это важна? Таму што ведаючы гісторыю, мы разумеем, да, што мы ў гэтым свеце не паявіліся вось проста так, што мы з космосу тут выкінутыя, да, як выпадковасць нейкая, да. Але гісторыя нас вучыць, што мы маем сваю мінуўшчыну, што мы маем свае вытокі. Урэшце рэшт, калі глядзець на гісторыю вачыма веруючага чалавека, мы даходзім да першай крыніцы нашай гісторыі, што мы дзеці Божыя, да? І чалавеку веруючаму, хрысціяніну ні ў якім разе нельга забыць пра нацыянальнасць, да, пра карані, пра вытокі, пра сваю культуру. Ёсць Божае прыказанне
паважай бацьку свайго і маці сваю, каб табе добра жылося на зямлі і доўга. Да? Гэта ёсць прыказанне Бога. Да? І гэта прыказанне вучыць нас любіць сваю зямлю, любіць сваю бацькаўшчыну, любіць сваю культуру і пазнаваць яе. Да? Не толькі ведаць тую ідэалагічна правільную, якую нам давалася ў школе паводле падручніка абцэдарскага, у Савецкім Саюзе вывучалі мы гісторыю Беларусі. Да? Не тую гісторыю мы павінны толькі ведаць, якую нам пісалі падчас рускага цара, ці якую сёння хочуць нам убіць ідэолагі, калі кажуць, што наша Отечество от Бреста до Владивостока. Пробачьте меня, какое Отечество наше? Это не наше Отечество от Бреста до Владивостока. Это знов хлусня. Это знов хлусня. Наша бацькаўшчына тут яна, да? Мы її ведаем, Беларусь. Да? І на генетычным узроўні мы пра гэта вельмі добра памятаем. Да? Увесь час мы ламалі сабе галаву яшчэ вось год таму назад, пражылі ў такім часе, што вось чырвоны зялёны сцяг, гэта савецкі камуністычны, які выпадкова нам быў дадзены, да? І як вярнуць нацыянальныя сімвалы. Да? І вось мы не ведалі аб гэта, да? Але спрацавала генетычная наша памяць, да? І ў адзін момант мы адной раніцы прачынаемся, і ўся Беларусь цудоўна ведае, які наш сцяг нацыянальны. Ну і мы гэта павінны паважаць, гэта наш абавязак. Я не кажу, што гэта не важна, да? Нацыянальнасць гэта момант вельмі важны. Каб зразумець таксама словы Святога Пісання, дзе апостол Павел кажа, што не будзе ні грэка, ні юдэя, да, усе будуць роўныя перад Богам, да? Так каб зразумець гэтыя словы, ты сабе сёння павінен адказаць на пытанне, дык а ты хто? Калі ты адкажаш, што ты беларус, да? Калі ты зразумееш, якая нацыянальнасць твая, знойдзеш свае вытокі, крыніцу, да? То тады ты зразумееш словы апостола Паўла і зможаш увайсці ў валадарства Божае. Да? А калі ты не зразумееш, хто ты такі, адкуль ты ўзяўся, да? Ты ўвесь час будзеш так бовтацца ў гэтым свеце. І як бы ты не казаў, што неважна, хто ты па нацыянальнасці, абы ты чалавек быў добры, гэта як бы правільна, да? Нацыянальнасць кожная добрая перад Богам, але ты любі сваё, шануй сваё, не пагарджай Божым дарам. Гэта вельмі важныя моманты. Христос, кажуць, што сказаў, пішуць, што сказаў, ударылі па правай шчацэ, падстаў левую. Ага. Калі ўсё гэта перавесці на сённяшнія падзеі і асабліва вось узгадваючы вашыя словы пра тое, што зараз дэманаў выпусцілі, мы бачылі, як дзяўчаты гэтым вось у чорных касцюмах і са шчытамі камусьці там, хто яны там, не будзем іх называць, падносілі кветкі. Як перад імі мітынгоўцы станавіліся на калені. І вот у гэтай сітуацыі, але мы бачым працяг. Яны як рабілі тое і робяць. То што, зараз вось гэтыя Божыя запаветы не працуюць? Божыя запаветы працуюць усе. Я пра шчаку. Пра шчаку таксама, але Божыя запаветы усе працуюць. У Божае слова Біблія гэта сапраўды аўтарытэтная кніга вельмі, да. Вось. Ну, але Біблію таксама, калі мы цытуем, то не можам трактаваць фрагментарычна, браць толькі адзін сказ і вось з гэтым сказам кіравацца, да. У Бібліі напісана шмат чаго, да. І проста трэба ўмець яе чытаць ад пачатку да канца. У Бібліі таксама напісана ў псальме: Бога няма. Але пасля гэтых слоў стаіць коска і ёсць таксама працяг. Сказаў дурань у сэрцы сваім. Сапраўды, і ў кантэксце гэтага можам працягваць. Сапраўды ёсць гэтыя словы, калі цябе ударылі па адной шчацы, падстаў іншую шчаку. Гэта словы Хрыста. Але ёсць і іншыя словы Хрыста. Калі ён казаў: вы думалі, што я супакой вам прынёс, да? Не кажу вам, не супакой, але меч прынёс, да? Гэтыя словы таксама трэба ўмець трактаваць правільна, да? Христос ніколі не заклікаў да агрэсіі.
Христос ніколі не заклікаў да насілля. Але Христос прапаведаваў супакой. А супакой прыходзіць, да, як плён фундаментальных сацыяльных каштоўнасцяў. Як ёсць праўда і як ёсць справядлівасць. Будзе праўда і справядлівасць у грамадстве, будзе таксама супакой. І ніяк не можа быць па-іншаму. Да? І вось вяртаючыся да гэтай шчакі, калі чуем гэтыя словы, то гэта зусім не азначае, што мы не павінны супрацьставіцца насіллю і беззаконню. Не павінны. Мы не можам дазволіць, каб хтосьці як бы здзекаваўся над Божымі прынцыпамі, над Божымі каштоўнасцямі. Але як супрацьстаяць? А выкарыстоўваць усе магчымыя сродкі, усе магчымыя. От скажите правду, скажите правду. Да. Вот вы все ж таки, я гляжу вас, слухаю вас, вы все-таки такі чалавек, бачна, эмацыйны дзесьці нават. Ну, вельмі, дзякуй Богу, мяне такім стварыў Бог, і я эмацыйны, я жывы, сапраўдны чалавек. І вось, калі вы глядзелі кадры з Пушкінскай ці ад універсама Рыгі, ці з Брэста з 9-10 жніўня, у вас вось не было такого жадання, от зараз возьму гэта вось меч і пайду бараніць. Ну, то есть вот я пра сілавыя метады супрацьстаяння. Ну, жаданне. Ведаеце, калі адказаць пра шчырасць маіх эмоцый, калі я бачыў гэта беззаконне, як б'юць людзей, невінаватых, збіваюць, здзекаваюцца. Калі я чуў таксама сваіх сяброў, якія некаторыя вярталіся пасля акрэсціна, некаторыя мелі магчымасць уцячы ад амапаўцаў. Да. У мяне эмоцыі былі адны, толькі я, ведаеце, шчыра кажу, я просто плакаў. Я безрадны быў перад гэтым злом. Я плакаў. Я быў безрадны, я плакаў. Ненавісці не было. Не, ненавісць гэта удзел ўсё ж такі слабых. Ненавісць удзел слабых. Той, хто моцны, а калі Бог дае моц, да, то тут ўсё ж такі працуюць іншыя, рэфлексы, так бы мовіць, і чалавек па-іншаму сябе паводзіць. Прабачэнне павінна быць. Вы думаеце, вот тыя, хто, па вашых жа словах, прайшоў праз гвалт, здзекі і, можа быць, катаванні на акрэсці, на ўжодзінах, яны вось так вот возьмуць і прабачаць? Гэта, ведаеце, праблемнае пытанне. Да, я згоден, што моя праблема ёсць, што я ўвесь час забегаю наперад. Я апярэджваю падзеі, я кажу пра тое, што нас будзе чакаць у будучым. Да? І вось таму вельмі часта тое, што я выказваюся, мяне крытычна успрымаюць. Я не крытыкую, я удакладняю. Да, вы удакладняеце, але гэтая тэма балючая, таму што як толькі пачынаю пра прабачэнне казаць, адразу сыпецца крытыка. А таму пра прабачэнне мы павінны быць свядомыя, што прабачэнне павінна быць. Мы павінны разумець, што гэта такое хрысціянскае прабачэнне. Мы павінны ведаць, што прабачэнне хрысціянскае не супярэчыць нашаму жаданню дабівацца справядлівасці тут і цяпер у гэтым вось свеце. Да? Гэта розныя рэчы. Да? Прабачыць гэта адно. Прабачыць гэта значыць перамагчы сябе, перамагчы ненавісць. Прабачэнне гэта сапраўды удзел моцных людзей. Людзей, якія сталіся сапраўднымі людзьмі. Да? Прабачыць гэта, ведаеце, не значыць забыць беззаконне і дазволіць беззаконню паўтарыцца зноў. Не. Прабачыць гэта заўсёды памятаць тое зло, якое адбылося. Але тым не менш не мець ненавісці і не мець жадання адпомсціць. Жаданню адпомсціць ёсць іншае патрабаванне прабачэння. Прабачыць гэта таксама значыць імкнуцца асудзіць зло ў гэтым свеце справядлівым судом. Вось, гэта ўсё павінна быць у комплексе. А вяртаючыся да таго, што вось мы так пераскочылі, прабачце, гэта я вінаваты, да тых сродкаў, да,
калі як можна супрацьставіцца агрэсіі беззаконнай, да? Вось. Ну то касцёл каталіцкі ў сваім навучанні ёсць катэхізіс касцёла каталіцкага, да? І зрэшты у кампендыі сацыяльнага вучэння гэта зноў ж такі паўтараецца, што калі ўсе іншыя сродкі вычарпаныя і іншых магчымасцяў няма, і калі канфлікт мае працяглы характар і даўжэйшы, і ёсць сапраўды рэальныя меркаванні, што удасца перамагчы, тады магчыма і Бог благословляе на гэта паўстрымаць зло сілавым метадам. Я не хачу, каб гэта на Беларусі адбывалася. Я не хачу, каб у нас сілавы метад адбыўся. Я не хачу, каб этот канфлікт і канфрантацыя паміж добром і злом яшчэ разыгралася ў больш яўную грамадзянскую вайну. Я гэтага не хачу. Але мы павінны мець свядомасць. Калі не ўдасца ў гэты час вось народу, большасці, да, беларусаў адстаяць сваё права жыць згодна з каштоўнасцямі праўды, справядлівасці, свабоды і любві, мы павінны разумець, што другім непазбежным крокам будзе сілавы метад. Это дзякуй Богу, што нашы людзі, што наш народ, яны, ну не ведаю, яны настолькі цудоўныя, што яны, да, вось 50 дзён, яны мірна проста пратэстуюць. Яны здольныя праглынуць здзек, кпіны, несправядлівыя суды, ну ўсё, да? І далей мірна проста пратэстуюць. Але гэта зусім не азначае, што калі ўсе метады будуць вычарпаныя, да, што гэтыя людзі, якія сёння выйшлі на вуліцы, што яны разыдуцца. Не, гэтыя людзі, якія ўжо аднойчы пасмакавалі свабоды, яны за гэтую свабоду ўжо будуць здольныя і жыццё сваё аддаць. Калі трэба будзе, яны лягуць пад танкі. І ўсё. І тут няма іншага выхаду. Ужо перамены ў Беларусі адбыліся, да? І калі трэба гэта адстояць, людзі вельмі добра адстоюць гэта сілавым метадам. Але я яшчэ раз кажу, я не хачу гэтага. Мне б хацелася, каб урэшце рэшт той, хто сёння займае пасады ва ўладзе, каб яны пачулі народ і каб селі за стол перагавораў, каб пачалі весці дыялог. Яны сёння не хочуць слухаць, да? Але яны вельмі моцна, улада вельмі моцна памыляецца, калі не ідзе на дыялог з народам. Народ трэба слухаць, таму што гэта толькі народ ёсць адзінай крыніцай улады. Зрэшты, гэта у нашай канстытуцыі прапісана. А таму улада мае не тое, што права, але абавязак народ пачуць. А калі не пачуе, ну то прыйдзе той момант, што ў адзін момант, калі трэба сілавым метадам, то і сілавым метадам улада вернецца ў рукі таго, каму яна прыналежыць. Вы кажаце пра тое, што адбыліся ў беларускім грамадстве змены, але ўсё ж такі, на ваш погляд, наколькі яны незваротныя, гэтыя змены? Незваротныя, Рубікон пройдзены. Ну, як бы Рубікон пройдзены, якія яшчэ зараз магчымасці ёсць, да? У нашай ментальнасці хрысціянскай, да, няма такога разумення, як фатум, наканаванасць, што ўсё безнадзейна, ты мусіш быць шчаслівым, не? Няма такога, да? Няма фатума, няма таго, што ўжо дакладна ўсё, ведаеце, прапісана, да? Вось. А таму заўсёды ёсць варыянт, два варыянты развіцця падзеяў, добры і кепскі. Чаму? Таму што чалавек заўсёды ёсць вольным чалавекам. А там, дзе ёсць вольны выбар, заўсёды можна выбраць дабро і заўсёды можна выбраць зло. У нас Рубікон пройдзены, з упэўненасцю можам сказаць, з упэўненасцю, да, што мы, Беларусь, ужо ніколі не вернемся да таго, што было раней. Мы ніколі не вернемся да таго жыцця, якое было паўгода таму назад.
Мы не вернемся, ўжо гэта немагчыма, да? Вось гэта з упэўненасцю можна сказаць, што немагчыма. А магчыма што? Ну, магчыма, два варыянты. Магчыма, перамога. І сёння ўсё кажуць аб тым, што будзе перамога народа. Вось. Я аб гэтым малюся, бо заўсёды ёсць так, да? Вось, ну, але з іншага боку, трэба разумець, што да, можа быць так, што вось зараз нам Еўропа дапаможа, межы адчыняць, усе незадаволеныя выедуць з Беларусі, да? І ўсё, і не будзе тых, хто ў нас праснуўся, не будзе тых, хто ў нас прывык цягам 50 дзён хадзіць па вуліцах Мінска, да? Еўропа будзе толькі рады прыняць, да? Але я думаю, што гэта як бы, ну, не будзе гэтага, да? Не дзеля таго чалавек праснуўся, каб пасля уцячы са сваёй любімай бацькаўшчыны, але праснуўся дзеля таго, каб зрабіць тут парадак. Вось. Ну, але другі варыянт, магчыма таксама, што калі зло зноў праявіць сваё аблічча яшчэ мацней, ну, але тады да нас вернуцца курапаты, вось, курапаты. І гэта не будзе так, што гэта ўлада, якая была здольная вось зрабіць такі выбух насілля 9-12 жніўня, да? І яшчэ да гэтага часу за гэта ніхто не пакаяўся, да? Нема заведзенай ніводнай крымінальнай справы, хаця там, бадай, уже за 1000 ёсць скаргаў і зваротаў у следчы камітэт. Мы былі сведкамі злачынстваў, а вінаватых няма. Няма вінаватых, не знойдзена. Пакуль што, да? Як бы вось, як правіла, вінаваты сам чалавек, якога пабілі, да? Калі хтосьці заяву прыносіць, бачыце, да якога ўзроўня мы дашлі, да? Заяву прыносіш, што мяне пабілі, дык цябе яшчэ на суткі пасадзяць, да? Якое права ты, халоп, якое права ты меў звярнуць увагу да нас улады, да? Это просто, уяўляеце, якая гэта насмешка з законаў, са справядлівасці дэманстрыруе сёння улада. Гэта просто жах. І вось гэта ўлада, яна не будзе мець такой талерантнасці, як сёння маюць пратэстоўцы мірныя, якія выходзяць на вуліцы Мінска ды іншых буйных гарадоў Беларусі. Гэта ўлада, якая пасунулася аж да такога беззаконня, будзе здольная толькі помсціць. І зрэшты, яны сёння помсцюць, да? Яны сёння вылаўліваюць тых людзей, якія заступаліся за іншых, баранілі іншых, да? Напрыклад, ёсць бацюшка з Гомеля, да? Выйшаў чалавек у расе, да? у сутане, так бы мовіць, праваслаўны айцец, выйшаў з бяскрыўдным падрабаваннем супраць насілля, і яму спачатку далі 1 тэрмін сутак, бадай, хіба што 10, а пасля яшчэ дабавілі 15 сутак. Скажыце, так гэта бацюшка, прабачце, біў людзей? Гэта ён гвалціў дубінкай жанчын і мужчын? Гэты бацюшка расстрэльваў людзей? Гэта ён, можа, краў грошы ў бюджэце? Гэта ён выконваў злачынны загад? Так вось, злачынцаў не караюць. А невінаватага бацюшку трымаюць, ну, ужо больш 10 сутак, яшчэ 15 далі, амаль што месяц трымаць будуць. Нема магчымасці, каб гэта ўлада, так себе дэманстрыруючы ў паводзінах, да, каб яна даравала камусьці. А таму можна прадказваць, што будуць вельмі моцныя рэпрэсіі, да, да нейкага там пакалення. У прынцыпе, гэта таксама нічога новага. Гэта ўлада заўсёды вельмі моцна помсціла ўсім тым, хто выказваўся крытычна. Гэта ўлада палохала, гэта ўлада, яна заўсёды працавала рэпрэсіўна, да. Я ведаю, што я тут кажу, да. Мая маці таксама пацярпела вось такім вось чынам, да, калі быў затрыманы яшчэ ў 10-м годзе мой малодшы брат, і таксама падчас палітычных хваляванняў яму далі там некалькі сутак, і пасля з вучэльні
звольнілі ў мінску, ён вымушаны быў выехаць у Польшу. Так вось, яго асудзілі на некалькі сутак там, да. А на маці прыйшла таксама з Віцебска загад прыйшоў па працы, да, звольніце гэтага вось чалавека, таму што ў яе такі сын. Дзякуй Богу, яна тады была на пенсію ўжо, да, і не трэба звальняць было, да. Але гэта дэманструе тое, што гэта ўлада ў крыві мае жаданне помсціць. І калі сёння не пераможа праўда і справядлівасць і не вернецца да нас законнасць, ну то вельмі шмат будзе ахвяраў. Это просто страшно. Калі казаць з аднаго боку, што мы маем? Помслівасць, калі кажам пра ўладу. Пра другое, пра што вы казалі на пачатку, хлусня паўсюль. Па-трэцяе, выпусціла дэманаў. Ну, дэманаў вінаватыя мы таксама ўсе, і праведнікі, і неправеднікі. Добра, но падзелім папалам. Так. Тым не менш, калі сыходзіць з тэзіса, што кожная ўлада ад Бога, ад нейкага промысла, то атрымліваецца гэта ўлада ад антыхрыста? Ну, ведаеце, я таксама думаў пра гэта, ці тут ужо антыхрыст, ці не. Не, ну, ад антыхрыста. Я б не казаў бы ўжо аж так. Я б, ведаеце, ад каго яна? Кожная ўлада паходзіць ад Бога, але як інстытуцыя ўлада ад Бога паходзіць. А гэта ўлада, якая сёння ёсць, да? Это ўсё ж такі нельга сказаць, што гэта нам д'ябал яе падсунуў. Это было б неправільна, на маю думку. Гэта ўлада, якая сёння ёсць, аўтарытарны рэжым, які ёсць, які вось трансфарміруецца ў фашызм беларускі, да? Не трэба адказнасць ускладаць на звышнатуральныя сілы тут. Усё ж такі, да? Я думаю, што больш правільна было б нам усім, людзям, народу беларускаму, беларусам, прызнацца ў тым, што гэта мы, а ніхто іншы, перадусім вінаваты ў тым, што гэты рэжым з'явіўся ў Беларусі і што ён усталяваўся. Як бы там ни было, звярніце ўвагу ўсе, да, што ў 1994 годзе, калі мы мелі шанец сапраўды на свабодную Беларусь і пачаць будаваць новае жыццё нейкае, так як пачалі будаваць усе суседзі іншыя, да? І у некаторых, дзякуй Богу, гэта атрымалася. Мы выбралі іншы шлях, да? І чаму гэта вось адбылося? І гэта адбылося таму, што мы выбралі не каштоўнасці духоўныя, але каштоўнасці духоўныя прамянялі на каштоўнасці меркантыльныя, зямныя. І нашу незалежнасць, да? Нашу незалежнасць, мову, сцяг, сімвалы нашы, да? Мы прамянялі, ну, на што? Ну, на больш стабільны нейкі заробак, да? На кавалак кілбасы, да? Вось. Як бачыце, тут у нас ва ўсіх у беларусоў спрацавала такое жаданне не ў будучым атрымаць добрае, шчаслівае жыццё забяспечанае, але тут і цяпер мінімум гэты нашу праславутую чарку і шкварку, на жаль. І вось тады мы проста ў 90-е гады не вытрымалі гэтага іспыту. У нас быў шанец, да? Але мы не вытрымалі. Не паслухаў тады ў свой час і парламент у 90-е гады, калі галасавалі за рэферэндум, да? Быў славутае паседжанне перад там вялікімі выходнымі, да? Это ў пасхальным перыядзе адбылося. І тады, калі Шушкевіч прыгадаваў усім парламентарыям: не думайце пра чарку і шкварку, але думайце перадусім пра справы дзяржаўныя. А яны не паслухалі, не падумалі, ведалі, што прыйдзе гэты момант чаркі-шкваркі. Вось, і хутчэй прагаласавалі, і дзякуючы гэтаму недобраму галасаванню адбыўся рэферэндум, і вось тады пасля рэферэндуму пачала ўтварацца у нас дыктатура, аўтарытарны рэжым, дзякуючы якому мы і дайшлі да гэтага ўсё. Але з чаго пачыналася? Вольны выбар. Усё ж таки спадара Лукашенко, ну да, конечно,
выбралі таксама пры дапамозе Расіі, як бы там ні было, да? Там галасавалі супраць Скебіча. Я не буду унікаць у гэтыя палітычныя справы, таму што я не палітолог, але як той, хто ў той час не быў святаром, галасаваў, але галасаваў упершыню, то я бачу, што што людзі, вы не тое робіце. Гэта не давядзе вас да добра. Усе галасавалі супраць Скебіча, выскачыў вось гэты Лукашенко. Больш таго, пасварыліся, не было згоды паміж Пазняком і Шушкевічам. Кожны з іх разумны, кожны з іх адэкватны, але пашлі паасобку і прагулялі таму, што прагулялі. Да? Але вяртаючыся да тэмы, да, што тады спрацавала не так? Спрацавала тое, што людзі тады выбралі не тыя выбралі каштоўнасці. Каштоўнасці матэрыяльныя выбралі перадусім і у іерархіі каштоўнасцяў духоўныя справы сашлі ўніз, а матэрыяльныя выйшлі наперад. А сёння штосьці іншае адбываецца. Сёння ў Беларусі адбываюцца сапраўдныя перамены. І сёння мы бачым, што калі гэтыя падзеі, гэтыя перамены, якія адбываюцца, да, калі і можна называць рэвалюцыяй, некаторыя так кажуць, да, хоць Макей казаў, што гэта аранжавая рэвалюцыя не пракаціла ў нас, але яшчэ невядома, што тут пракаціла і дзе хто прызямліцца. Да? Так вось, калі сёння хтосьці кажа, што рэвалюцыя адбываецца, так гэта рэвалюцыя унікальная, беларуская, і гэтая рэвалюцыя, можна даказаць, маральна-этычная, дзе людзі робяць пераацэнку сваіх каштоўнасцяў і духоўныя справы выходзяць наперад, да? Займаюць вышэйшыя пазіцыі. Да? Канешне, гэта ўсё ідзе змаганне за свабоду, за праўду, за жыццё дастойнае. Да? І вось сёння чалавек годнасць сваю цэніць супрацьставіць гэтаму хамству звычайнаму. Вось, і дзякуючы таму, што чалавек пераацэньвае каштоўнасці і выбірае духоўныя, можна сказаць, што ў нас адбываюцца добрыя перамены. І тое, што мы прагулялі ў 90-е, мы адыгрываем сёння. Ну і на завяршэнне. Вот просто такі зварот ад ксяндза Вячаслава Барка да беларускіх уладаў і да беларусаў. Да беларускіх уладаў і беларусаў. 50 дзён мы ўжо маршыруем, змагаемся, адбываецца супрацьстаянне. І я скажу так, што калі камусьці з нас у нейкі момант у далейшым супрацьстаянні здасца, што ўсё ж такі зло ізноў перамагло, да? І ўсё ж такі зноў беззаконне аказалася мацнейшым, чым закон. Да? Ведаеце, і калі здасца ўжо, што ўсё мы прагулялі, ведаеце, што гэта яшчэ далёка не канец. Таму што калі мы сказалі, што адбываецца Армагеддон, гэта апошняя бітва паміж добром і злом, то перамога добра непазбежная. І мы пераможам. Не можа быць інакш. Не можа быць інакш. Мы як бы ўжо перамаглі. А цяпер толькі застаецца пытанне часу і пытанне таксама кошту. Калі сапраўды будзе гэта перамога бачна, і колькі крыві яшчэ пральецца. Не можа быць інакш. Да? Чаму? Таму што гісторыя вяртае ўсё на свае месцы. Мы беларусы. Мы з'яўляемся праўнукамі славутых полацкіх князёў. Рагнеды і таксама Рагвалоды. Мы з'яўляемся беларусы спадкаемцамі дзяржаўнасці вялікага княства літоўскага, якое ў Еўропе было 500 год. І мы, беларусы, з'яўляемся духоўна дзецьмі пакалення тых людзей, якія ў свой час былі здольныя на Беларусі аб'яднаць хрысціянства у адну царкву, хрысціянства заходняе і усходняе, як уніяцкая была царква. Да? І вось мы, маючы такую велізарнейшую духоўную спадчыну, да? Мы не можам сёння не перамагчы. Гісторыя вяртае проста нас таксама
у гэтым свеце на сваё пачэснае месца. Чаму гэта адбываецца? А таму, што мы сёння выбіраем духоўныя каштоўнасці. А таму той, хто яшчэ не на баку закона, добра і справядлівасці, хутчэй на гэты бок пераходзьце. І атрымаеце ўзнагароду, інакш трыбунал. Прабачце, іншага не дадзена. Дзякуй вялікі. Усе пачулі папярэджанне ад майго сённяшняга госця. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння быў ксёндз пробашч Расонскага касцёла святога Язафата Кунцевіча Вячаслаў Барок. Дзякуй вялікі. Вялікі дзякуй. Усяго добрага. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.